Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Витай, Мария, полная ласки Господь, благословенная Ты между женщин, и благословенный
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с духом Твоим. Сегодня вспоминаем на святейшую Панну Марию з гори Кармель. Добре, що ёсць у нашай парафіі тыя, якія адважыліся прыняць шкапер. Гэта нічога страшнага, але гэта ўжо паказвае адданасць, пабожнасць і прыняццё Маткі Божай в сваё жыццё і сэрца. І святая мша адпраўляецца в наступнай інтэнцыі за ружу Маці Божай шкапер. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы годна могли скласти эту найсвятейшую ахвяру. Сповядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Пан Бог усемогутный, и отпустивши нам грахи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Великий святый Боже, нехай на жыццёвым шляху нам дапамагае магутнае заступніцтва слаўнай Панны Марыі, каб мы пад яе апекаю дасягнулі вяршыні дасканаласць Езуса Христа, які з табой жыве валадарыць єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги пророка Захарии. «Веселися и радуйся, дочка Сиона, вось я иду и поселюся посеред тебе, каже Пан. И многие народы придут до Пана у день той, и станут для его народом. И я поселюся посеред тебе, и ты познаешь, что Пан Могутцев послал меня. Пан возьме во владанне Юду, свою спадщину на святой землі, і знов вибере Єрусалим. Замовкни усялякое тело перед обличчем Пана, бо Он поднимается со своего святого жилья. Это Слово Божие. Великое учинил мне всемогутный. Великое учинил мне всемогутный. У тые дни сказала Мария, величає душа моя Пана, и узрадовался дух мой у Богу моим Збавцы. Великое учинил мне всемогутный.
Пан з вами. Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час, калі Езус прамаўляў да людзей, маці і браты ягоныя стаялі звонку і хацелі пагаварыць з ім. І нехта сказаў яму: «Вось маці твая і браты твае звонку стаяць і хочуць пагаварыць з табою». І он жа адказаў таму, хто звярнуўся да яго: «Хто маці мая і хто браты мае?» І, працягнуўшы руку сваю да вучняў сваіх, сказаў: «Вось маці мая і браты мае. Бо кожны, хто выконвае волю Айца майго, які ёсць у небе, той мне брат і сестра і маці». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Ну, добре, сідайте вже. Сьогодні так, вспоминаємо на Святейшу Панну з Марію з гори Кармель. Вядома, што розныя ёсць традыцыі, они сапраўды прыгожыя, канкрэтныя, практычныя, тое, што нам, звыклым людзям, патрэбна. Як традыцыйна, ужо як было сказана, чалавек надзявае, прымае сабе шкаплер. Вядома, што калісьці, гэта зарадзілася ў сярэднявеччу, гэта насілі монахі, не толькі кармеліты, іх было там яшчэ розныя законы, уже не буду перечисляць. Можа, хто хоча, можа дачытаць, ну, але не суть, каб мы ведалі, калі монах надзяваў адзенне, туніку, і наверх, прымерна, як вы бачыце, там, не туды глядзіце, да, Айца Мар'яна, вот это вот перад і зад, это вот называўся шкаплер, такая абарона ад злога духа, такі Маці Божия аб'явілася, і быў такі завераны пакт, дагавор, што і як яны павінны рабіць, каб мець збаўленне. Я думаю, што заўсёды, калі чалавек бачыць, ці чуюць нейкія відзенне, то калі гэта добры дух, і тут акурат і Маці Божая аб'яўлялася, то даець чалавеку надзею і супакой. Чаму ввогуле мы павінны, культ Маткі Божай такі моцны? Калі, можа, чулі, чи ведаеце, у Євангелії першы цуд у Кані Галілейскай. Памятаеце, припоминаю вам, значит, запросили Пана Иисуса на шлюб, пили вино. Вы были где-нибудь такие на шлюбе, чтобы горелки забракло? Ну, а там забракло, неведомо, як они там пили, но и забракло. И подходит до яго и просить, каб ён гэта зарабіў, тады, як памятаем, з вады у вино. І он сказал: не надышла яшчэ моя гадзіна, гэтага рабіць і шыніць не буду. Хто до яго падышоў, папрасіў? Маці. Ну добра, так палшыла, зарабі. І он яе паслухаў. Паглядзіце, не раз такі мост ёсць. Чаму мы звяртаемся да Маці Божай? Яна папрасіла Езуса Хрыста зарабіць першы цуд. Таксама яна просіць у Езуса Хрыста тое, што нам патрэбна, прабачэнне, ласкі і гэтак далей. Мы на гэта моцна павінны звярнуць увагу, што зноў роль жанчыны ў касцёле вельмі важная. Нават нігдзесьці звонку, як так чуем сённяшнім Євангеліі, паглядзіце, нават пасля смерці, укрыжавання Езуса Хрыста апосталы, мужыкі, што зрабілі? Пахаваліся са страху. Хто прыйшоў першы да гроба? Жанчыны. Яны не баяліся, што з імі станецца. Не ведалі, што з імі будзе, а яны прыйшлі. Паглядзіце, каб вы сваю роль адчувалі. Ну і ввогуле, што тут адчуваць? Я ксёндз, его міністрант. Я так гляжу, можа, а ёсць, сорі, не заўважыў. 3, а вас сколькі? Паглядзіце, гэта такая, аказваецца, і моц таго, нават жанчыны у касцей. Поэтому і сённяшняя традыцыя брання на себя
адзяванне шкапера таксама і абавязак. Як яго надо насіць? Дзе ён? Бачыце, з адной стараны Матка Божия, з другой Пан Езус Христос. Абавязкова насіць, каб Маці Божия ўперадзе была. Езус Христос сзади прикрывает тылы. Каб памятаць, гэта для нас вельмі важна. Давяраемся Маці Божией. Так як калісьці монахі заключылі гэты дагавор, яна канкрэтна давала зноў сказуўкі, каб атрымаць, каб у жыцці мець благаслаўленне і атрымаць владарства нябеснае. Яна падпавядае, яна просіць, яна нават мы да яе звяртаемся, молімся, але яна ідзе заўсёды да Ісуса Хрыста, поэтому на пачатку не раз гэта важнасць таго, што і вядома, што это ўспамін, але ў нашым сэрцы, ў нашым жыцці гэта павінна быць урачыстасць. Тым больш вымаганні небольшие, толькі што там, по твоей абароне трэба маліцца раз у дзень. Цяжка гэта чи не? Ну, каб вы там, хто так сказал, каб вы присягалі так, не п'ю гарэлку праз усё жыццё, значит, не абгаварю язык, завязываю на узел. Ну, такого было тяжковато, правда? Не злюся ні на каго. Толькі такі радасны, пагодны, да ўсіх гляджу. А тут і вымаганні, паглядзіце, далікатна, як бы гэта не абавязак такі моцны, што я думаю, што кожны хрысціянін нават не толькі павінен ведаць малітву, але і звяртацца мае, што кожнага дня нічога тут няма цяжкага. Мы павінны таксама ведаць і сваіх абавязках, абавяза жонкі, маткі, бабці і гэтага далей. Поэтому нічога ў гэтым няма, але памятайце, што калі прымаем Бога і нават шкапер, калі будзеце надзяваць, то памятайце, праз некалькі дні па-рознаму можа быць. Д'ябал не хоча, каб чалавек аддаваўся. І некаторым цяжка яго носіцца, нават аж не раз так выдаецца, што і жжот, так людзі аб гэтым расказваюць. Чаму? Ён не хоча, каб мы прыбліжаліся да Пана Бога. На розны спосаб робіць то, каб мы адвярнуліся. Але таксама гэта зноў не цяжкасць, праз гэта мы будзем паказваць адданасць сваю Маткі Божией і адданасць Пану Богу, Езусу Христу, паказваць нашу вернасць. Но не можа быць так, як кажуць, праз церні да зорак. Не можа быць так лёгка. І поэтому, калі паглядзіце нават апостолы, якія былі з Ісусом Христом, яны ж таксама перажывалі. І, напэўна, кожны з вас мае свой асабісты жыццёвы крыж, які мы несём праз сваё жыццё. Але паверце, Бог болей не дае чалавеку, больш ужо не будзе цярпець. Нам выдаецца, вось, ужо не магу, і тады выключаецца логіка, звяртаемся канкрэтна той чи іншай патрэбы. Больш цярпець не будзем, чым патрэбна. Гэта ўжо такая аксіома духоўная. Поэтому, як і апостолы, а мы цяпер апостолы 21-го стагоддзя, таксама будзем мець і спакусы праз усё нашае жыццё, розныя, нават часамі не будзем до конца ведаць, як іх трактаваць. Вядома, што як мы жывем, так знаходзімся з людзьмі, вядома, што не раз мы кіруемся такімі паняццямі, як сімпатія, антипатія, люблю таго, не люблю, падабаецца, не падабаецца. Але заўсёды павінны мы задаць сабе пытанне, а што бы на маім месцы зрабіў бы Езус Христос? Ну, каб мы не раз думаем, чаму са мной жыццё паступаюць несправядліва. Ну, так, некаторыя могуць казаць, ну, каб нас Бог бы кожнага па справядлівасці разлічыў бы, невядома, што бы было. А калі мы хочам справядлівасці ў адносінах, ведаеце, дзе ёсць сапраўдная справядлівасць?
Як ви думаєте, де? В житті я тут і кажу. Ну от в энциклопедии. Более ну, нема нигде. Иисуса Христа так само рабіў добро, чыніў яго, узвялічыць яго по справедливости. И поэтому мы, как люди верующие, христиане, повинны прымаць тое, што ёсць, практыковать наши христианские традиции, каб узвяліч, каб Маці Божия дапамагала нам, каб праз яе заступніцтва была гэта духоўная дапамога, асабліва каб мы ўзмацняліся ў веры. Поэтому тыя, якія прымаюць гэта шкафут, гэта моцны крок, паважны крок, але застаньцеся до конца верныя Пану Богу. Амен. Запаливайте свечки. Ружанец будете молиться? Умеете? Коли Маці Божия объявилась детям Фатиме, то что робить? Она им так и сказала: молитесь, ружанец. Поэтому так глядите, ведаете, как молиться? Ну хочу стоят на меня глядять. Вы таки кажите, я колісьці перед костелом стоял, и одной жанчыне кажу, вот так и кажу: ну то заходите до костела, вот имша будет о 18 године. На меня глядит, говорит: я не понимаю по-английски. Ну, поэтому я так и гляжу, разумеете, не разумеете. Дзеля хвалы и прославления на святейшей Панны Марии, на успомин таемниц життя, смерти, воскресения Пана нашего Иисуса Христа, я благословляю это ружанце в имя Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Ну, вот укажем. Тебе он... Молодцы. Можете вертаться. Але еще имша не закончилась, поэтому не утекаем. Могла бы быть какая-нибудь музыка так повеселее. Такая взрушаемца. Святого
Раз заступництво Марии вознесем до Бога у молитвы наши просьбы. Молимся за Христовый костёл, каб, дзякуючы апецы Маці Божай, ён цешыўся свабодай. Цябе просім. Молимся за орден кармелітаў, каб ён ахапіў усіх дзяцей касцёла духам малітвы і ўмілавання Богородицы. Цябе просім. Молимся за ўсіх, хто носіць шкаплер Марыі, каб яны знаходзіліся ў яе асаблівай апецы. Цябе просім. Молимся аб шчодрым плёне зямлі, каб не было людзей галодных і пазбаўленых сродкаў для жыцця. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб мы здолелі чынам і словам сведчыць аб нашай любові да Марыі. Цябе просім. Молимся за ружу Маці Божай шкаплерны, Цябе просім. Молимся так само об здоровье Божьем, благословении опеки Матки Божией для Натальи у день народжения. Тебе просим. Пане Боже, выслухай наши молитвы и просьбы, які живеш и владариш на веки вечные. Молитеся, ко мною вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Прими, просим Тебя, Пане, молитвы ахвяры Твоего народа, якие он Тебе приносит, как про заступництво на Святейшей Марии. Мати Твоего Сына стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека. Праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим вору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта и справедливо. Сапраўды, годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў сваіх святых, аддаючы пашану на свяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Твою дабрыню і велічаем Цябе словамі і гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі, і сваю міласэрнасць распрасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору свае слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Ісуса Христа, Твайго Сына нашага Пана. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, а разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благо
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў, раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх. Зноў тая падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престя в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў в адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францыскам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзей на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твая ласка дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутне, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так, як нас научил Иисус Христос. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего,
і будь ласкавий згодно з твоєю волею, а дарить його спокоєм і єдністю, який живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grachy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grachy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grachy światu, obdaruj nas upokojem. Ось баранок Божий, ось той, який бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоною. Пане, Я не вартый, как ты войшел до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Хлеб
Молимся, ласкавый Боже, мы приняли Евхаристичный посилок у день спомину на святейшей Панны Марии. Учини, каб мы верные шли за ее прикладом, и отдано служили справе нашего откупления. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Продолжение следует. Господин. Усімагутны Божа, чакаем. Зглянь на слугаў сваіх, якія ў ружанцовай малітве яднаюцца з табою. Пра заступніцтва на святейшай Панны Марыі, маці твайго сына, спашлі на іх свае шодрыя ласкі і благаслаўлення. Учыні, каб яны паслухмяныя Евангелію, умацаваныя моцы Духа Святога, былі годнымі сведкамі Хрыста, а праз ружанцовую малітву умацавалі касцёл. Няхай найсвятейшая Панна Марыя будзе для іх самай дасканалай пуцяводнай зоркай да неба, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Вы члены супольнасці жывога ружанца і дапушчаны да атрымання адпустаў, звязаных з малітвай ружанца. Трывайце ў малітве, жывіце ў любові, няхай будзе з вамі Бог, супакою і ласкі. Амен. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемагутны Отец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Молимся. Божа, крыніца усялякай святасці, адроджаных з вады і Духа Святога, Ты клічаш да поўні хрысціянскага жыцця і дасканалай любові. Учыні, каб Твае слугі, якія з пабожнасцю прымаюць гэты шкаплер, у гонар найсвяцейшай Марыі Панны прыпадобніліся да Ісуса Хрыста, а пасля шчаслівага заканчэння гэтага жыцця праз заступніцтва Багародзіцы Дзевы ўвайшлі ў радасць Твайго дому. Праз Христа Пана нашага. Прыміце гэты шкаплер на знак прыналежнасці да брацтва прысвечанага Дзевы Марыі, пра заступніцтва Багародзіцы, дзеля хвалы на свяцейшай Троіцы, а таксама дзеля дабра касцёла і людзей. Старайцеся няспынна перамяняцца ў Хрыста, які жыве ў табе, і давай сведчанне аб прыналежнасці да Яго. Амен.